Маленькая вёсачка недалёка ад Белавежскай пушчы стала натхненнем для маладога і дзёрзкага беларускага мастацтва. Уся справа ў чалавеку-энтузіасце, які захацеў гэтую справу падтрымаць. Мы кажам пра Валентія Сельвесюка, гісторыка мастацтва, прадпрымальніка і калекцыянера, заснавальніка фонда Мохнарта. Колькі год таму у роднай вёсачцы Махнатыя у казачнай драўлянай сядзібе ён стварыў сапраўднае месца сілы, дзе творцы з Беларусі, Польшы і іншых краінаў знаходзяць спакой і падтрымку. Вы толькі паглядзіце, якая прыгажосць! З такой мастацкай рэзідэнцыі ўжо паспелі скарыстацца многія творцы. Надзя Саяпіна зняла тут свой відэапраект «Покуць». Ілья Спрынджук стварыў інсталяцыю «Рунь». Тут з'явіліся праекты, што паказваюць боль памежжа. Напрыклад, інсталяцыя «Бяспечнае месца» Яўгена Глушаня, альбо скульптура Розы Бусел «Памежная зона 1». Супрацоўнічае фонд і з творцамі з Беласточчыны. Так маладая мастачка супрасля Нюта Карнелюк у супрацы з іншымі мастакамі стварыла дэкарацыю для дома фонду. Тут ва ўсю моц віруе жыццё, адбываюцца выставы і прэзентацыі, лекцыі і размовы. Вось так